Гэты двухпавярховы будынак у столені капітальных пераўтварэнняў чакаў больш за 10 гадоў. Роўна столькі пуставалі памяшканні былой райплемстанцыі, пакуль мясцовыя ўлады не вырашылі зрабіць тут капітальны рамонт і перадаць будынак адзінай у горадзе школе мастацтваў. Раньше была у нас просто музыкальная школа, а когда стала называться школа искусств, открылись новые отделения, хореография, художники добавились, поэтому нас тесновато стало, и назрела такая необходимость. У выніку маштабных монтажна-будаўнічых работ раскінутыя дагэтуль 4 аддзяленні школы мастацтваў атрымалі одну агульную прапіску ў светлым, цёплым і утульным доме. Кошт праведзеных за паўгода пераўтварэнняў склаў каля 890 тысяч рублёў з абласнога і раённага бюджэтаў. Яшчэ 200 тысяч выдаткавалі спонсары. У школе упэўнены, створаная база абавязкова дасць плён і паўплывае на творчыя поспехи. Апошнія бачны ўжо сёння. Наши учителя за первый квартал имеют достойные достижения. 20 дипломов, из них 6 дипломов лауреатов первой, второй, третьей степени. Асабліва доўгачаканым наваселле атрымалася для навучэнцаў харэаграфічнага аддзялення. Апошнія 5 гадоў ім прыходзілася туліцца то ў гарадскім доме культуры, то арендаваць памяшканне ў адной з гарадскіх школ. До этого где вы занимались? Я занималась в школе на танцах. Потому что здесь интересно, и мы всегда выступаем. З уласным залам дзеці і іх педагогі атрымалі якасна новыя ўмовы для творчасці. Преимущества очень большие. Во-первых, дети посещают дополнительно уроки вокала, могут заниматься доп. Образованием, инструмент любой по выбору, так как все на месте в одном помещении. Пастаяннае месца для работы атрымаў і малады, але ўжо добра вядомы столінцам калектыў «Брыз», які ў 2018 годзе абараніў званне «Заслужаны». Я, как руководитель коллектива, рад тому, что мы получили прописку в одном месте. Новая школа не толькі сабрала пад адным дахам больш за 350 дзяцей з рознымі інтарэсамі, але і цэлыя сямейныя дынастыі аб'яднала, і нават не адну. Што такое пераемнасць пакаленняў, тут бачна наглядна. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».